Оу, як заўсёды пальцамі тыкаю. Сябры, вітаю вас. Толькі што закончылася судзілішча над Паўлам Севярынцам. Зараз дам гуку трохі. Я не ведаю, ці яны ёсць па трансляцыі. Вітаю. Толькі што закончылася судзілішча над Пашай Севярынцам. Вынікам гэтага судзілішча было 15 суддзяў. Зараз трошкі паразмаўляем з людзьмі, якія прысутнічалі на гэтым паседжанні. Абсалютна ганебным, як заўсёды. Суддзя не прыняла ніводнага хадатайства. Акрамя таго, што яна ну, абяцала размаўляць беларускай мовай, але які суд, такая і мова, проста не існуючая, таму зараз возьмем некаторыя каментары. Дакладна, я таксама была ўсё паседжанне там. Мы пад час судебнага паседжання звычайна сядзелі моўчкі, але пры канцы мы паведамілі суддзе, што ёй ганьба і жыве Беларусь Пашы Севярынцу, таму мы зрабілі ад сябе ўсё магчымае, каб яго падтрымаць. Гэта судзілішча Савецкага раёну. Я не памятаю дакладна прозвішча суддзі, мне яно і не трэба. Плюс тыя брахуны, якія сёння стаялі, але зараз дакладна я распавем аба ўсім. Чакаем, калі мне дапамогуць патрымаць тэлефон. Ой, ну, я могу уже говорить? Прывітанне. Так, распавядзіце, калі ласка, толькі што адбылося вось гэта, ну, ганебнае, на мой погляд, паседжанне з брахунамі, ўсё як мы любім, вынікам 15 суддзяў. Як вы мяркуеце, што гэта было зараз? Ну, па-першае, что я могу сказать, это такое судилище вели три надта няўдалыя ў жыцці женщины. Понимаете, они даже жене не дали заглянуть на экран монитора, чтобы увидеть хотя бы, как он выглядает. Понимаете, она просила: «Покажите», все, закрыли, грудями прикрывали. Ну что это такое? Ну, понимаете, это только может озлобленная тетка так сделать. Это первое, что меня возмутило, и возмутило до такой степени, что, в общем-то, все остальное уже как-то выглядало не так, понимаете, смешновато. Это первое. А второе, что я хочу сказать, ну, понимаете, я не понимаю смысла этого всего. Они решили, Павел сразу сказал, что им надо его просто держать. Да вы придумайте что-нибудь, скажите: «Так, там было неправильно вынесено, надо было не 15, а 20 суток вынести», и все. Но сегодня это вот такая позорная, в общем-то. Я дам объяснение, почему так происходит. Извините, это будет очень долго, но у нас просто все вот наша вот государственная Эфир ваш. Система, да, она у нас находится в зазеркалье. Я приведу вот такой пример, да. Вот Белсат делал расследование: на втором переулке Роза Люксембург построен гараж в 6 метрах от жилого дома. Гараж называется подземный. Там один этаж под землей, два этажа над землей, прямо вот под окнами квартиры. Главстройэкспертиза дала заключение, что это подземный гараж. На Независимости 93Б построен гараж под землей на глубине 3,3 метра. Ему дали определение, что он надземный. Министерство архитектуры и строительства по требованию МЧС целый месяц занималось, чтобы дать обоснование, что это надземное, и доказало. То есть, понимаете, мы с разных сторон стекла. Они видят все наоборот, у них мир до горы ногами, вы понимаете? Вот в чем вся фишка. Судьи находятся в той же плоскости. И отсюда все идет, вы понимаете? Опять-таки, тот же президент, эти все кричат: «Любим президента, верно служим». В 2016 году президент подписал генеральный план развития Минска, по которому, например, зона вокруг парка Челюскинца, проспект, вообще нельзя трогать, нельзя ставить ни одной этой большой шильды рекламной, нельзя вести никаких строительств. И особенно парковок. Построена парковка, построена эта гора вот эта за парком Челюскинцев над железной дорогой. Но это же, понимаете, это явное нарушение указов президента. Да плевали они на его, потому что в зазеркалье, извините, это все так. Но Там все по-другому. Вы И глядзіце. этот суд, это точно так же идет. Это, ну, толькі што Паўла асудзілі другі раз по той же самой, по тому же самому артыкулу і за ту ж самую дату. То бок яму далі по суду зноў 15 суддзяў, якія ён ужо фактычна адбыў. Так, я вам объясню, опять-таки, им так надо. То же самое по нашим обращениям, когда, извините, что я просто за свое больное, да, когда мы говорили, мы представили в прокуратуру документы о том, что исходные данные были подложены. Мы представили эти документы. Вы знаете, какой получили ответ от главного прокурора города? Некоторые предприятия города решили, что так надо. Это написано на бумаге. И здесь то же самое. Но им так надо, понимаете? Ну так. Дакладна, толькі што Паўла асудзілі другі раз за тую ж самую дату. Гэта быў пікет мірны ў падтрымку Вольгі Кавальковай, у падтрымку Светы Ціхановскай. На Камароўкі вы бачылі стрым, я вела прямы, і зараз ён зноў будзе адбываць. Гэта ўжо будуць 75 содняў арышту Паўлу Севярынцу. Ён не вылазіць з карцару. Ён сёння 31 дзень, як чалавек не бачыў душ. Ён пра гэта толькі распавядаў. Ён 19 дзён правёў ужо ў карцары, і па яго словах, ён выходзіць час ад часу з карцара пагуляць у камеру, каб яго павярнулі обратно. То бок настолькі баяцца маладога, прыгожага, разумнага чалавека. І вось аб гэтым кажа влада. Мы падтрымваем шлёндр, якія падсылаюцца да Сергея Ціхановскага, злачынцу, якія брэшуць у судзе пад падпіску. А вось разумны Паша Севярынец нам не цікавы. Таму што занадта ён хоча, каб была прыгожая краіна, і нам гэта не патрэбна. Нам патрэбна стада, вось якое стаіць і робіць выгляд, што мяне абараняе. Я казала і яшчэ раз скажу: тыя злачынцы, які брэшуць у судзе, і яны кажуць, што яны нейкія там мясцовыя міліцыянты, не звяртайце на мяне ўвагу, не трэба мяне абараняць, мяне трэба ад вас абараняць. Не вы мяне, а мяне ад вас, таму што вы злачынцы, вы брахуны, і вас будуць судзіць па тых справах, які вы заслугоўваеце. Не, мы не пагражаем, але закон, ён для ўсіх аднолькавы, абсалютна. І тое, што зараз адбывалася ў судзе Савецкага раёну гораду Менску, гэта злочын, у якім прымалі ўдзел і суддзя, і сакратутка, і тыя злачынцы, які давалі сведкі. А так? Прывітанне Лідзе. Беларусь глядзіць нас. Дзякуй. Ці ёсць каментары па тым, што адбывалася зараз у Все бачна. Тыя людзі, што называюцца сведкамі, яны не маглі нічога канкрэтнага сказаць. Яны блыталіся. Адзін казаў пра суботу, і суддзя нават навадзіла яго, кажа: «Ну, можа, вы там дзень пераблыталі». І ён ужо тады толькі ўзгадвае там нядзелі і гэтак далей. Потым, калі відэа паглядзелі, увогуле дзіўна, што яго глядзелі. На відэа бачна, што Севярынец нават не заклікаў. Ён кажа канстатацыю факта. Людзі збіраюцца, людзі выходзяць і людзі будуць выходзіць. А суддзя нібыта сядзіць, нічога не бачыць. Я ўвогуле не ведаю, ці можна гэтага чалавека называць суддзёй. І калі б в нармальнай краіне падобнае судзілішча было, людзі б ужо даўно выйшлі і невядома, што з судом гэтым зрабілі. А ў нас і сядзяць, глядзяць і робяць выгляд, што нічога не адбываецца. Напэўна ж, нельга так рабіць. Ну, мы ім паведамілі, што ганьба ім і жыве Беларусь, гэта для Паўла, калі ён выйдзе, я ўпэўнена, ён. Галоўнае, што ён адчуў нас, ён пачуў нас, і, на мой погляд, гэта для яго зараз вось такая маральная падтрымка, таму што, ну, гэта ўжо будзе 75 содняў. Беда в том, что до этого он сидел 5 лет. Нужна была просто-напросто обращение к президенту, что, милый дорогой, отпусти, его бы отпустили. Он отсидел 5 лет, день в день. Ну, Мікалай Статкевіч таксама адсидзеў 5 год, і ён не пісаў гэтага Два человека, які Ну да. на Теперь два, потому что брехання. Именно президент Их надо наш ломать. их двоих боится и пытается надо ломать. сломать. Как в свое время в 90-е годы он убрал половину людей, которые его вели к власти. Ну, пагадзіцеся, зараз іншая сітуацыя. Па-першае, у нас другая. Інфармацыйна мы больш-менш падтрыманыя. І па-другое, то, як рэагуе зараз міжнародная суполка, яно ад 10-го году вельмі адрозніваецца. Увесь свет зараз у БЧБ сцягах. Хто не ведае яшчэ, калі ласка, паглядзіце, сёння цэлы спіс на ліст краін, якія нас падтрымваюць, і, ну, зараз ходзяць жарт такі, што ўсё ж беларусы сапраўдныя партызаны, таму што знайшлі ў шафе ўсе БЧБ сцягі. Таму, ну, мяне, на жаль, сцяга з сабой толькі тут і вось тут, каля сэрца. Таму, сябры, трымаемся. Сёння судзілішча над Пашай, вынік 15 содняў да тых 60, якія ў яго ўжо ёсць. Катаванні працягваюцца, ён не выходзіць з карцару, у яго там няма вады. Ён сядзіць на нейкім стульчаку металёвым, шконку прыбіраюць з 6 ранку до 10 вечара, чытаць яму не даюць, Біблію у яго забралі. То бок, як ён сёння звяртаўся да суддзі, казаў, што злачынцам Біблію пакідаюць, а ў яго, у веруючага чалавека, яе забралі. То бок, ну, гэта пыткі, Пытки. Самое, что гэта катаванне. Прывітанне Антосу перадаю. Вітаю, Антось, у нас ёсць справа, таму, ну, знайдзі мяне, калі ласка. Шчыры дзякуй вам. Дзякуй, што падтрымліваеце. Для нас гэта вельмі важліва. Мы ёсць апазіцыя беларуская, прыгожая, разумная, якая ведае заканадаўства ў адрозненні тых халуёў, якія знаходзяцца ў судзе Савецкага раёна гораду Менску. Дзякуй вялікі. Да, шчыры дзякуй. Ёсць каментары яшчэ дадаць? Тады я Што тут дадаць ужо? Шукаць мяне на канале Хелен Мінская, я магу вам даць пасыланне, калі, ну, зараз закончым трансляцыю. Сябры, мы не паламатыя, нас не паламаць, не зламаць. Мы нікуды не збегаем, мы прысутнічаем на ўсіх справах амаль і, дарэчы, вось гэтыя халуі, якія зараз былі нібыта сведкамі, мы іх ужо бачылі. І мы поймалі іх у зале суду на брахне, таму што ну, на колькі, два разы як мінімум яны збрахалі пад падпіску. Гэта ўсё у нас зафіксавана. Яны думаюць, што мы не, мы не можам здымаць, але мы можам пісаць аўдыафайлы, і гэта потым, мне здаецца, будзе для нас вельмі патрэбная справа. Таму шчыры дзякуй. Жыве Беларусь і слава Украіне! Падтрымаем адзін аднаго і спадзяемся на хуткія змены ў нашых краінах. Да пабачэння, пабачымся ў наступны час.